прадзеда і ўнука Владзімір Дубоўка. Недзе далёка у вёсцы маленькай век дажываў свой дзедка старенькі. Старасць не радасць. Сядзе і абедаць, ежа льецца з лыжкім дзедам. Позаливая чистый обрус так, ён за ціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есці сажалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён з унукам меў і бяседу. Дзедаў унучак, мамін сыночак, ножик узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае. Будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка быццам?» «Будзе, матуля, гэта карыца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прымуе есці з сабою. Калі карыца вас пасаджаю, после заціркі поналіваю. Тата на маму, мама на тату. Глянулі мужа, хто ж вінаваты?» Гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так, як усюды, у кожнай сямейцы разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца, можа, унучка маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішнім не